Вітаю. Привітання. Гэта Кацярына і Наталля. Гэта першы выпуск спецсезона праваабарончага падкаста «Вясна прыйдзе». Паміж сабой мы называем яго «Навошта мне гэта трэба». І сёння мы будзем размаўляць, як узнік увогуле праваабарончы падкаст «Вясна прыйдзе» і навошта мы запісваем новы спецсезон. Сёння будзе незвычайна, таму што Кацярына, якая звычайна сама задае пытанне, атрымае пытанне ад мяне і паспрабуе адказаць, навошта яна робіць падкаст, як і чаму людзям важна яго слухаць. Спачатку я б хацела паразмаўляць усё ж такі, што такое спецсезон падкаста «Вясна прыйдзе», навошта мы яго запісваем і чаму сёння каля мікрафона два чалавекі, а не толькі Кацярына. Я хачу падзяліцца спачатку сваімі думкамі і таксама запытаць у цябе, Каця. Калі я пачала займацца правамі чалавека як валанцёрка, это было ў 2015 годзе, канешне, я пачала знаёміцца з праваабаронцамі і чытаць усё, што я магла як бы прачытаць пра вясноўцаў, праваабаронцаў з іншых арганізацый. І паколькі я пачала знаёмства з правамі чалавека з летняй школы ў Вільні 10-дзённай, то у нас, канешне, там было шмат лектараў, лектарак, экспертаў, экспертак. І ну, я старалася знайсці нейкую інфармацыю, пачытаць пра гэтых людзей, пра арганізацыі, якія яны прадстаўляюць. І для мяне адкрыўся проста новы дзіўны свет людзей, якія займаюцца правамі чалавека. Гэта было для мяне вельмі новае, незразумелае. Я была ну, вельмі прыемна здзіўлена людзьмі і агулам як бы сфера правоў чалавека, яна выглядае такой, ну, цікава. Я ведаю там шмат людзей, якія працуюць, напрыклад, у IT, ведаю дактароў, ведаю настаўнікаў, настаўніц, ведаю навукоўцаў, але вось праваабаронцаў да 15 года я не ведала нікога і, в прынцыпе, не ведала людзей, якія працуюць у трэцім сектары, у некамерцыйных арганізацыях. Таму для мяне гэта было новае, незразумелае. І з цягам часу я знаёмся ўсё больш і больш людзей, дазнаюся цягам апошніх 4 гадоў грамадзянская супольнасць Беларусі сутыкнулася з небывалымі рэпрэсіямі, і праваабаронцы таксама, і вясна. І гэта выклікае ў мяне яшчэ больш пытанняў, чаму людзі працягваюць займацца правамі чалавека, абараняць іх. Зараз у гэтым яшчэ менш і сэнсу, там, і павагі, і грошай, і ўсяго, яшчэ больш рызыкаў. 5 нашых калегаў-вясноўцаў знаходзяцца за кратамі. Шмат хто з'ехаў з краіны без перспектыў вярнуцца. Некаторыя асуджаны завочна за праваабарончую дзейнасць, як Дзмітрый Салаўёў. І ўсё гэта ў мяне зноў выклікае пытанне пра матывацыю. Чаму людзі займаюцца правамі чалавека? Чаму яны дапамагаюць? Мне цікава гэта даследаваць як і для самой сябе, каб лепш зразумець сваю матывацыю, свае апоры, так і паразмаўляць з іншымі людзьмі, каб даведацца, чаму яны гэтым займаюцца, якая матывацыя. Мы можам яшчэ абмеркаваць, што звычайна ў праваабароне вельмі доўга і складана чакаюць пазітыўных вынікаў, а цягам апошніх 4 гадоў мы пабачылі, як хутка можна пабачыць суперкрызіс і пагаршэнне сітуацыі, не тое, што штомесяц, а проста штодзень, і увесь боль і жах, з якім сутыкаюцца людзі, якія не прыносяць да праваабаронцаў. І зараз, пра што я кажу, што я зараз бачу нашмат больш мінусаў, чым плюсаў у гэтай дзейнасці, працы, сферы, і таму мне вельмі цікава. Я частка арганізацыі, у якой вялікая колькасць людзей вельмі рознага ўзросту і вопыту. Маім калегам там ад 20 до 70 гадоў, некаторыя з іх займаюцца праваабаронай там амаль усё жыццё, некаторыя пачалі год ці 2-3 таму, і это вельмі розныя людзі з розных гарадоў Беларусі, рознага паходжання, рознай адукацыі, але ўсё роўна яны працягваюць займацца правамі чалавека і дапамагаць іншым людзям. І мне вельмі цікава зразумець, чаму і як. І, канешне, мне бы вельмі хацелася даведацца пра твой, Каця, асабісты досвід і тваю матывацыю. Чаму ты займаешся правамі чалавека? Фактычна, ты працуеш як журналістка-праваабаронца, у тым ліку шмат працуеш з аўдыё, і вось я хацела б запытаць цябе пра твой досвід. Мой шлях у праваабарону быў, можа быць, доўгім, а можа быць, не зусім доўгім. Усё пачыналася з таго, што ты узгадала, дарэчы, панятак трэці сектар, і я думаю, што тут трэба растлумачыць. Калі агулам, то ўсё наша супольнасць, ўсё нашу дзяржаву можна падзяліць на тры сектары. Гэта дзяржаўны сектар, гэта сектар бізнеса і грамадзянскі сектар.
То бок сектор... Сектор громадських організацій. Так, сектор громадських організацій. Їх ще часом називають некомерційні організації. Що... НДА, недержавні організації. Організації громадянської супольності, що підкреслює те, що вони діяють без комерційної вигоди. Угу. Ось. І я попрацювала у кожному з їх, перш чим прийти у третій сектор. Це був довгий шлях асенсування, що мені це пасує. Тим більш, хочу відзначити, що я не принижаю останні сектори, просто я, мабуть, такий чоловік, якому це не пасувало. У мене тут одразу питання, яке мені подається добре потлумачити, який ти чоловік. Я хотіла тебе запитати, яка у тебе едукація? У мене едукація, бакалавріат – це філософія, і магістратура – це релігієзнавство. Ну, я не хотіла б якби вживати стереотипи, але мені здається, що люди, які там у підлітковому зрості обирають філософію і теологію для вивчання. Ні, релігієзнавство це не теологія. А, вивчаєшся. Да, але я протягну свою думку, що мені здається, що такі люди, вони, ну, мають некі свої потребування до того, чим я не хочу займатися, і до того сенсу, який вони укладають у своє життя і діяльність. Тому для мене це звучить суперлогічно. Ну, для мене, може бути, це не було логічно, тому що я хотіла своє життя зв'язати з університетом. Мені це не отрималося, тому що, на жаль, я побачила, що університет – це, грубо кажучи, міні-держава у державі. Там є свої, ну, я так лічу, свої Лукашенко, які усім заправляє, там є поділ улади, і мені це не сподобалося, хоча навчалася у вельми престижному університеті. А ти хотіла викладати ці вести наукову працю? Я хотіла займатися науковою працею, і мій поінт був тим, що я хотіла займатися не кабінетною працею, як, ну, писав Уільям Джеймс, наприклад, я займаюся кабінетною працею по релігіям. Ось, а я хотіла займатися і живою працею, у сенсі я хотіла розмовляти з людьми і займатися антропологічною, ну, культурною або соціальною антропологією у сфері релігієзнавства. Я хотіла розпитувати людей і записувати з ними глибинне інтерв'ю про те, чому вони релігійні люди. І мені це було вельми цікаво. Але, на жаль, з університетом не отрималося. Я зійшла у сферу едукації, я працювала у Менському планетарії. І тому я ведаю усі сузор'ї нашого полушар'я і ведаю такі приколи, наприклад. Ну, як знайти полярну зорку, це вже якби такий ніжейший узровень, а, наприклад, що... Який приклад привести? Що каля Великої Медведиці знаходиться зорка Арктур у сузор'ї Валапаса. І само слово Арктур з грецького перекладається як «страж медведець», бо там велика і маленька медведиця побач. А ще Арктур – це однокоренне слово з Арктикою, там земля медведів, там водяться білі медведі. А насуперек Антарктика, то бок там, де нема білих медведів. І коли хтось не ведав, то у Антарктики нема білих медведів. І вони там не живуть. Ось. Але одночі мені не притягнули контракт, і я тоді зрозуміла, ось про що казав наш былий політзневолений колега. Ну, були політзневолені, і нинішній колега Леонід Судоленко, він часто займався темою тунеядцев. Він єсть був адвокатом тунеядцев, і він казав про те, що контрактна система – це загальна практика. Тобто тебе можуть не продлити контракт, і все, ти, ну, все. Якось. Ти в залежному становищі. Да, ти в залежному становищі. І причому, я думаю, на це повпливало, на непритягнення контракту, те, що я ніяк назирала за місцевими виборами, як незалежна назиральниця. І я чула такі чутки, що це повпливало на непритягнення контракту, але у мене доказів було немає. І з цього часу я, ну, почала думати, не з цього насамреч, але це те, з чим я сутикнулася. І ось я подумала, що так як з державної едукації не отрималося, то я зійду у сферу бізнесу і буду займатися приватною едукацією. У нас були курси для програмування, і я там була менеджеркою, і мені вельми з цієї праці мені вельми подобалося консультувати людей по деяких питаннях. Мені це добре отримувалося, я лічу. Ось. Потім я зрозуміла, що я вигоріла, і я не хочу займатися цією працею. І я почала думати, у яку сферу мені зійти. Я розглядала варіант журналістики НДА. І так супало, що весну я прийшла як журналістка, у весну як у НДА. І ось тепер я тут і записую подкаст.
Да, ну склалася, по-моему, цудоўна, і вось гэта твой пойнт пра тое, што ты з самага пачатку хацела размаўляць з людзьмі і даследаваць іх досвед, выглядае так, што менавіта гэтым зараз ты займаешся. А скажы, як пачаліся падкасты? Падкаст «Ясна прыйдзе», як давно ён выходзіць? Мне падаецца, што ён быў ўжо заўсёды, але гэта не так. Падкаст «Ясна прыйдзе» быў не заўсёды, а пачаўся ён напрыканцы 2019 года. Узнікла такая ідэя. Да мяне падышоў Алес Беляцкі. Алес Беляцкі яшчэ не быў тады нобелеўскім лаўрэатам. Але ўжо быў паважаным і разумным чалавекам. І ён сказаў: «Каця, зараз папулярны набіраюць моц падкасты». І я разумею, што Алес Беляцкі – гэта той чалавек, мабыць, ён як бы не зря атрымаў нобелеўскую прэмію. Дакладна. Дакладна. Я пра тое, што гэта той чалавек, які можа зірнуць у будучыню. І як бы ацаніць падзеі з патэнцыйнага такога погляду, дзе ў чым будзе патэнцыял. Я думаю, ён так і стварыў «Вясну», таму што ён бачыў гэтым патэнцыял. І вось ён патрэбу грамадства. І патрэбу грамадства. Ну, гэта і ёсць патэнцыял. Угу. І вось ён падышоў да мне і сказаў: «Давай рабіць падкасты». Я падумала пра гэта, і ну, мы пачалі з пачатку 20-го года, гэта быў яшчэ каранавірус, карантын, мы пачалі рабіць падкасты. Клас. А ў цябе ёсць нейкая, не ведаю, ты дзесьці адмыслова навучалася, ці як гэта было? Фактычна, трымаецца, што ты з нуля рабіла. Ці ёсць у цябе каманда, ці падзяляецца неяк праца, як ты шукаеш тэмы? Без гэтага такога больш тэхнічнага боку можаш распавесці? Каманды няма, я ўсё раблю адна. Я навучылася мантаваць і дызайніць аўдыё. І сённяшні падкаст я таксама змантую сама. Спадзяюся, вам спадабаецца. Вось. Дзе я навучалася? Я, калі пачала рабіць падкаст, я нідзе не навучалася. Але цягам часу я пачала навучацца на усялякіх, якраз такі, якія прапановалі НДА, навучанні па падкастах. Што апошняе я рабіла, гэта навучалася на семінары ад беларускага падкаст-хаба. Гэта вельмі цікавы праект, які збірае ўсе беларускія падкасты ў адным месцы і піша цікавыя артыкулы. Ну, вось так пачалося ўсё з таго, што я крышку падвучылася. І потым, калі... А якія яшчэ былі пытанні? Я хачу задаць іншае пытанне. А як ты шукаеш тэмы і герояў для сваіх падкастаў? Ну, гэта вялікая праца, таму што я неяк пазайздросціла аднаму падкасту. Гэта быў расійскі падкаст, забыла, як ён называецца, дарэчы. Па-моему, «Цёмная матэрія». Ну, не суть важна, і там было пра тое, што у гэтага падкаста ён ствараецца цэлай камандай, і там нават ёсць гасцявой менеджэр. Я думаю, божачкі, у іх нават ёсць чалавек, які шукае людзей для падкаста. У нас няма такого гасцявого менеджера, але гэта все дзякуючы «Вясне». У «Вясны» ёсць контакты, я заводжу контакты і шукаю цікавых людзей. Хаджу па розных мерапрыемствах і так іх шукаю. І першыя выпускі падкаста, увогуле ідэя была пра тое, каб распавесці пра ўразлівыя групы, распавесці пра недарэчнасці ў законадаўстве нашай дзяржавы, якія ствараюць такія ўразлівыя групы і якія робяць пэўныя групы людзей ўразлівымі. Вось. І гэтаму прысвечаны першыя выпускі падкаста, але потым, калі пачаўся 2020 год, не адлюстроўвае тое, што было немагчыма, і нашы выпускі разбавіліся такімі тэмамі, як вайна, як палізняволеныя, былыя палізняволеныя. Катаванні. Ну так, і суды. Да, і апошні выпуск, напрыклад, прысвечаны снам былых вязняў, што былыя вязні сняць. Мне падаецца, гэта цікавы бок, як можна асэнсаваць тое, што з намі адбываецца ў грамадстве тут і зараз. А ў цябе ёсць любімыя выпускі, ці тыя, што больш за ўсё запомніліся, ці героі? Напэўна, больш за ўсё мне запомніўся выпуск, які быў самы праслуханы, гэта «Як распазнаць ціхара». Гэта былі гарачая пара перадвыбарная 2020 года, гэта быў чэрвень. І, напрыклад, у гэтым падкасці я стаю ля камароўкі і бачу ціхароў, я распавядаю пра гэтых ціхароў. І бачу, як Павел Северынец робіць сваю акцыю, на якую завіталі спадарства ціхары.
І потым, калі Павел Северанец пайшоў дадому пасля гэтай акцыі, яго пільнавалі, затрымалі і дагэтуль. Спачатку яго судзілі па адміністрацыйках, а цяпер ён палітзняволены па крымінальнай справе. Вось. Атрымліваецца, што ў цябе такі незвычайны студыйны падкаст, там з вывераным добрым гукам, без розных шумоў. Часам ты запісваеш людзей там у кавярні, на акцыях, на розных імпрэзах. Так гэта ж шумамі атрымліваецца. Да, я кажу, што ў цябе не такі не ідэальны па гуку студыйны падкаст, калі ты прыходзіш у студыю, усё добра запісваеш, але ён такі жывы, з рознымі гукамі жыцця. Ну, так, так, атрымліваць. Я спадзяюся, што гэта не замінае слухаць іншаму, вось гэты фонавыя гукі. А ты сама слухаеш падкасты ў звычайным жыцці, не па працы? Ну, так, я слухаю падкасты. А якія твае любімыя падкасты? Ну, адно з апошніх, што я слухаю, гэта «Свабода не за гарамі», гэта пра Каўказ і якія там праблемы ёсць. Яшчэ мне падабаецца «Пустая полка», гэта пра сам іздат і там іздат. З беларускіх я вельмі люблю падкаст «Беллід», ён выходзіць уже даўно, там аўтарка Наста дзеліцца гісторыямі пра кнігі, якія яна прачытала, я знайшла там шмат добрых рэкамендацый, гэта вельмі цікавы падкаст, я раю яго паслухаць. Ну так. Ну, з беларускіх падкастаў я проста заходжу на Беларус Падкаст Хаб, і там ёсць цікавая падборка каталага падкастаў, гэта ўсе беларускія падкасты, прынамсі, і я проста выбіраю нейкія тэмы і слухаю іх. Я проста, насамрэч, я апраўдаюся за то, што я прывяла два расійскіх падкаста, таму што іх мала, якія я слухаю, і мне вельмі, ну, зручна нешта параіць з расійскамоўных падкастаў. Але гэта падкасты такія дысідэнцкія, якія я параіла насамрэч. А з беларускіх іх настолькі шмат, яны такія цікавыя, што я бы параіла проста зайсці ў беларускі падкаст Хаб, у каталог падкастаў, там, дзе ёсць падкаст «Вясна прыйдзе». Клас, дзякую, гэта вельмі добрая рэкамендацыя, я думаю, што сама ёй скарыстаюся. Хацела яшчэ запытаць, у чым ты бачыш сэнс падкастаў? Наколькі я чула ад цябе, то прыслухоўванне гэтых падкастаў «Вясна прыйдзе», яны, ну, не шматтысячныя, не шматмільённыя. Ёсць падкасты, ну, і камерцыйныя, якія нашмат больш папулярныя. Таксама, канешне, ўплывае тое, што падкаст на беларускай мове, ўсё ж такі, і большасць беларусаў спажывае інфармацыю на рускай мове, і рускамоўная прастора, ну, вельмі вялікая. Чым сэнс гэтага падкасту? Навошта ён? Падкаст гэта, па-першае, як казалі ў беларускім падкаст Хабе, гэта вельмі добрая магчымасць ачалавечыць НДА, то бок даць НДА голас, сапраўдны голас, які чалавек пачуе, а голас гэта нешта інтымнае. То бок, ты проста слухаеш, і ён унутр цябе адразу трапляе, чым проста чытаеш тэкст, бо праз тэкст ёсць бар'еры. Падкаст гэта таксама пра эмоцыі, тут і зараз. Напрыклад, я зараз узгадаю адзін падкаст пра «Барановскай сезам». Я яго пісала, калі ў Барановіча адправлялі адміністрацыйна затрыманых з Менску. І вось адзін з тых, хто прыехаў пад «Барановскай сеза», ён кажа наступнае. Отмотал 100 километров, 500 километров вот час уже на данный момент. Ну, с домой вернуться еще 400 надо. Это что же все деньги? Все это трата денег впустую абсолютно. А вось цяпер уявіце, калі б мы чыталі тэкст пра гэта, то бок проста тэкстам. Я сюды адматала 500 кіламетраў, я туды адматала 500 кіламетраў, і я сам з Гомеля, і, ну, то бок тэкстам гэта не перадавалася б, гэтыя эмоцыі, якія чалавек перажывае ў гэты момант. І таму падкаст гэта таксама пра эмоцыі. Сёння ты не ў звычайнай ролі. Звычайна ты задаеш пытання, а сёння я задаю табе пытанне. Як ты гэта адчуваеш, як ты да гэтага ставішся? І хацела яшчэ запытаць, ніхто не ведае, хто ты, як ты выглядаеш, чаму ты не паказваеш сваё лицо ў падкасце, у суправаджальных матэрыялах. Таму што это, в прынцыпе, ну, зараз лічыцца базай маркетынгу, тое, што там, дзе чалавек паказвае сваю персанальнасць і твар, то гэта прыцягвае больш увагі, папулярнасці, ну і лепш прадаецца ва ўсіх сэнсах. Ты задаеш трайныя пытанні, і я ўжо не памятаю, як першае пытанне там гучала. Это вельмі цікава, да, таму што я рэдка задаю пытанне. Звычайна, я ў ролі таго, той, каму задаюць пытанне.
Ну, я думаю, я дзякую за пытанне, таму што я не асэнсоўвала гэта, а зараз так псіхатэрапеўтычна паспрабуем сэнсаваць. Ну, па-першае, я хацела, каб у падкасце першымі былі людзі, з якімі я размаўляю, людзі, якія сутыкнуліся з парушэннямі правоў чалавека, уразлівыя групы. Ну, і, дарэчы, як паказаць твар у падкасце? Сонеся, падкаст гэта ж пра аўдыё. Я правільна зразумела, што ты хочаш, каб героямі падкаста былі людзі, а не ты? Ну так, а я просто суправаджальная персона, mm-hmm. Праваднік. Вось. І, ну, па-другое, гэта сталася традыцыйна, калі вы зойдзеце на сайт праваабарончага цэнтра «Вясна» і пачытаеце артыкулы, то ні адзін артыкул не будзе падпісаны сапраўдным імём журналіста, які пісаў гэты артыкул, таму што гэта і з прынцыпаў бяспекі важна. Але я іду далей, я паказваю свой голас у падкасце і вось. Ну і так, усе твои героі бачылі цябе ў твары, у прынцыпе, гэта не такі ўж сакрэт, да, знайсці Кацярыну, скажам шчыра, не складана. Ну да, привет, Губазіку. Падчас выпускаў падкасту ты размаўляеш з велічэзнай колькасцю людзей, і звычайна людзі распавядаюць складаныя гісторыі, звязаныя з парушэннямі правоў, апошнімі гадамі з гвалтам, катаваннямі. В принципе, на жаль, але мало таких поспеховых, добрых, приемных историй. Что ты с этим робишь? Як это уплывает на тебе? И як ты допомагаешь сама себе не быть завсёды в этом суму, жаху? Насколько близко ты воспринимаешь истории людей, которые на тебе рассказывают? Ты чуешь потом ты их голосы, ты обдумываешь? Не, голосы не чую, яны мне не снятся. И я думаю, что это пэўнае дасягненне... Ну, нейкай такой медытатыўнай, хоць я не раблю медытацыі, але нейкая такого медытатыўнага стана, калі ты з аднаго боку дысацыюешся з тым, што табе распавядаюць, каб гэта не ўвайшло табе ў глыб і не пашкодзіла табе, а з іншага боку ты эмпаніруеш таму, што табе распавядаюць. Той бок з аднаго боку дысацыяцыя, а з іншага эмпатыя. І гэта ўсё ў такім... клубні, як бы, гэта ўсё сімбіоз, вось. І гэтага варта дасягнуць, каб займацца праваабарончай дзейнасцю і адлюстроўваць такія цяжкія гісторыі, але я не ведаю, можа быць, як я дасягнула, можа быць, праз пэўную тэмперамент, які ў мяне ёсць. Таму што тэмперамент насамрэч такі ёсць, але... Ёсць і мінусы таксама ёсць у жыцці, таму што там у жыцці дысацыяцыя, напрыклад, гэта не зусім супер, але падчас запісу інтэрв'ю пэўная ступень дысацыяцыі гэта супер насамрэч, але толькі дысацыяцыя без эмпатыі гэта дрэнна, я лічу. Як ты думаеш, ты памятаеш усіх сваіх герояў, гераінь падкаста? Мне падаецца, да, я не лічыла колькі іх, але калі вось тут таксама, калі ты чытаеш пра некага, калі я чытаю пра гісторыю палітвязня, палітвязню там амаль 1500, я магу забыць яго прозвішча праз некаторы час, але калі я запісваю гісторыю палітвязня, то я яго ніколі не забуду, яго прозвішча і імя. Ці можаш ты падзяліцца некімі складанымі момантамі, якія ў цябе былі падчас запісу падкасту? Я магу падзяліцца гісторыяй, сітуацыяй, якая была для мяне самая складаная, гэта... Падаецца, што другі выпуск падкаста пра сваякоў асуджанага да смяротнага пакарання. Там я прысутнічала на судзе, на тым судзе, дзе вынеслі падвоены смяротны прысуд братам Косцевым. І я памятаю гэты момант, калі суддзя зачытвае прыгавор, то бок там Косцева... І ты была ў залі суда, так? Так, я была ў залі суда. З каардынатарам кампаніі супраць смяротнага пакарання Андрэем Палудам мы былі разам. І з Паўлам Сапелкам, яшчэ праваабаронцам «Вясны». Той момант, калі выносілі смяротны прысуд, я аж прысела ад шоку, і мне Андрэй Палуда казаў: «Каця, Каця, спакойна». І там уже людзі пачалі аплодаваць пасля таго, як суддзя сказаў. Да, яны пачалі пляскаць у ладкі, і гэта такі падвойны шок, типу, давайце расцярзайце гэтых двух хлопчыкаў, давайце расстраляйце іх. А яны ж былі вельмі малады на момант вынесення прысуду, каля 20 гадоў. Да, па-моему, аднаму было 19, другому 20, 21, нешта такое. І гэта для мяне была кропка незвароту. Вось, такая ў праваабароне. Это самы цяжкі момант, больш такіх не было, і я ўжо была падрыхтавана маральна да 2020 года ў гэтым плане. Хаця
Не, ну да гэтага нельга падрыхтавацца, калі ты глядзіш, чуеш пра катаванні. Вось. Але просто я маю на ўвазе пад тым, што я была падрыхтавана, што можа я больш не прысядала. Калі чула такія гісторыі пра катаванні, я больш не прысядала, як у гэтым залі суда падчас вынясення смяротнага прысуду. Ну так, я памятаю, што была адна з першых, хто пачала на офісе дакументаваць катаванні, якія адбыліся ў жніўні 20-га, і ты займаешся гэтым і дагэтуль. І мяне заўсёды здзіўляла, як людзі... Ну, ты не выглядаеш брутальна, да? Ты звычайная маладая жанчына, але пры гэтым ты прапускаеш праз сябе такую колькасць болю і гісторыі людзей, вот падчас дакументавання катавання асабліва, што мне гэта заўсёды здзіўляла. Дарэчы, я хацела яшчэ запытацца, ты распавядала пра сваю адукацыю такую, ну, цывільную, а ці ёсць нейкая адукацыя ў сферы правоў чалавека? Так, шмат адукацыі. Па-першае, ты ўзгадывала летнюю школу па правах чалавека ад беларускай праваабарончай школы БПШ, скарочана. Я была і на летняй школцы, гэта мяне моцна ўразіла, гэта быў першы такі штуршок. Потым я была на паглыбленым курсе ад беларускай праваабарончай школы. Потым я была ад журналіста за талерантнасць на семінарах пра журналісцкую талерантнасць, адпаведна. Яшчэ я навучалася на ілія БІШ. Гэта праграма БІШ, на ангельскай Bring International Standards Home. Яна перакладаецца, як ты прынясе міжнародныя стандарты дадому. Гэта шматгадовая праграма беларускай праваабарончай супольнасці і міжнародных арганізацый, мэтай якой менавіта навучыць праваабаронцаў міжнародным стандартам абароны правоў чалавека і спрыяць гэтаму. Гэта вельмі класная праграма, я сама там навучалася на чацвёртым курсе, зараз іх ужо было 6. Раней былі раз на 2 гады, ці нават трошкі радзей, потым быў вялікі прапынак за кавіду. І праз гэты курс прайшло шмат людзей, амаль усе беларускія праваабаронцы. Гэта вялікі грунтоўны курс, ён складаецца там звычайна з 5 ці 6 сесій кожныя 2 месяцы. Ну, для мяне ён стаў такой ступенькай у прафесіяналізм па правах чалавека. Так, для мяне таксама. І, дарэчы, мы зараз запісваем наш выпуск падкаста на офісе. І это да таго, што у нас няма студыі, і тут ходзяць людзі. Я спадзяюся, гэта вам не замінае. Гэта проста яшчэ трошкі жывога ў гэтым падкасце. Як ты думаеш, чаму людзям важна слухаць падкаст пра правы чалавека? Да, мы закраналі тэму таго, што вот это вот пра твае патройныя пытанні. Я вспомнила, што ты казала, што падкасты не набіраюць шмат праслухованняў, гэта не мільёны і не тысячы, на жаль. Просто гэта вельмі нішавая такая рэч. Па-першае, падкасты самі па сабе праслухованні менш, чым прачытаць тэкст, таму што шматлікім людзям зручней чытаць тэкст, чым слухаць падкасты. Па-другое, падкаст на беларускай мове, гэта прынцыпова было для нас. Не заўсёды ён быў па-беларуску, часам я яго рабіла па-руску, але ўсё ж такі мова гэта важна, і большасць на беларускай мове. І, ну, я не магла не рабіць падкаст не па-беларуску, калі там Аля Забеляцкі прапанаваў мне рабіць падкасты, і зрабіў ён гэта на беларускай мове, напрыклад. Вось. Ну, в принципе, это сведомая политика правоабарончага центра «Весна», то есть, что свои материалы мы робим на белорусской мове, потом перекладаем на іншие замежные, на русскую, ангельскую. Да, калі с текстом так можно зарабіць, то бок на сайте spring96.org там 3 версии мовы, белорусская, русская, ангельская, то с подкастом так не зробишь, тому слухачов еще меньше. Ну і плюс, насамрэч, слухачоў было больш да 2020 года і неўзабаве пасля, таму што гэта было цікава людзям, а асабліва 2020 год прынёс яшчэ вялікую цікавасць, але пасля я зразумела і пабачыла, я так вывела, што людзі проста стаміліся ад цяжкіх тэм і стала праслухоўванне ў менш. Да, дакладна, я ўпэўна, што гэта так і працуе. І я бачу зараз, што вельмі папулярная такая штука, што да падкастаў робяць яшчэ відэаверсію, запісваюць, вось, напрыклад, як сядзяць там суразмоўцы
і записують подкаст. Я так бачу, що ну, йде така тенденція на додавання ще візуального матеріалу. Тобто люди не просто слухають, а ще слухають і глядять там на як сурозмовця рухає руками, чи як куди глядіть, на міміку. Що ти думаєш про це? Чи може таке з'явитися у подкасті «Весна прийде»? Ну, це не думаю, що може з'явитися. Наприклад, для сьогоднішнього випуску це могло б таке з'явитися, але, як ми казали, часто подкаст «Весна прийде» записується у полі, під стінами СІЗА він записувався, у будинку суда він записувався, на офісі «Весни», коли побач крукали світло-шумові гранати, він записувався. На вулицях він записувався, на маршах він записувався. Можна перелічити тільки одне місце, де ніколи не записувався подкаст «Весна прийде», це студія. Да, до речі, я ніколи не записувався в студії. І я думаю, що для нашими ж героями подкасту становяться звичайні люди. Ось, наприклад, у парку я записувала бездомного. Вон, пустые дома, иди и живи в них. И про это я хочу сделать один из выпусков подкаста про бездомных. То бок, гэты, наприклад, вось гэта інтэрв'ю з бездомным записывалася ў зручных для героя умовах у парку, на вуліцы. А запрашаць у студыю, гэта можа быць незручна для чалавека. Ён можа, ну, с'ёжыцца, як бы, і не так моцна раскрыцца, як... Ну, на камерах гэта ж таксама, ну, такі стрэсавы момант. Слухай, я не задумывалася, але гэта гучыць вельмі лагічна і важна. Давай яшчэ зробім анонс таго, што будзе ў бліжэйшых выпускаў падкаста. Чаму людзям варта яго чакаць, падпісацца і не прапускаць новыя выпускі. У новым сезоне падкаста «Вясна прыйдзе» мы будзем размаўляць з праваабаронцамі, чаму яны займаюцца праваабаронай, адкуль ідзе прага для справедлівасці, да справедлівасці. І так само мы будзем размаўляць з уразлівымі групамі. Гэта, як я сказала, будуць бездомныя, гэта будуць, напрыклад, такая уразлівая група, пра якую ніхто часта не ведае і мала хто бачыць. Гэта абавязаныя жанчыны, якіх так само саджаюць. Гэта людзі, якія сутыкнуліся з незвычайнымі, сюррэалістычнымі, законатворчымі некімі штукамі, што зрабіла іх уразлівымі. Так, мы спадзяемся, што спецсезон атрымаецца цікавым, і там будуць як і людзі, якія абараняюць правы чалавека. Я паўтаруся, што мне вельмі цікава і важна даследаваць, чаму людзі гэтым займаюцца, навошта. А таксама паразмаўляем з героямі, паразмаўляем, што такое уразлівыя групы, і чаму вельмі важна звяртаць увагу на людзей. Я б тут хацела падзяліцца сваімі думкамі, што галоўнае ў свеце, тое, што ёсць, гэта людзі. Да, таму што калі прыбраць з нашага свету і планеты людзей, то нічога не застанецца. Людзі, гэта самае галоўнае, людзі робяць усё навокал. Ну, мне падаецца, што людзі, гэта ёсць такая як бы квінтэсэнцыя чалавечнасці, да, бо няма чалавека, няма яго правоў, няма нічога. А кожны чалавек пры гэтым гэта просто, ну, суцэльны сусвет унутры, са сваімі эмоцыямі, вопытам і чалавечай годнасцю. Мы ведаем з канцэпцыі правоў чалавека, што кожны чалавек нараджаецца з чалавечай годнасцю. Ей не трэба ніяк заслугоўваць, заработаць ці атрымаць. Яна просто ёсць у кожнага і кожнай ад пачатку і да самага канца жыцця. І вось у гэтай павазе да чалавечай годнасці, ну, і палягае галоўная канцэпцыя і то, на чым базуюцца правы чалавека. Для мяне, напрыклад, шлях у правы чалавека, ён апынуўся такім, што спачатку мне было важна ўсвядоміць сваю годнасць, а потым праз гэта я зразумела, што такая ж чалавечая годнасць ёсць і ў іншых людзей. І калі я хачу, каб маю годнасць паважалі, то я павінна паважаць і абараняць і годнасць іншых людзей. Гучыць цудоўна, і я думаю, на гэтым мы скончым нарэшце маё інтэрв'ю для гэтага падкаста. Яно было для мяне досыць складана, і я разумею, як стамляюцца людзі, якіх я інтэрв'юірую. Вось, што гэта насамрэч складаная праца. Слухайце новы сезон, спецвыпускі падкаста «Вясна прыйдзе» на нашых пляцоўках. Пачуемся. Пакуль, бывайце, і беражыце сябе.